Ва ўкраіне бесслаўна загінуў жыхар Смаргоні Чарняцоў Анатоль Михайлович. Яму было ўсяго 34 гады. Не ведаю, як ён туды трапіў, праз садовае таварыства ці нейкім іншым шляхам, але, як паведамляюць крыніцы, салдат удачы з Градзеншчыны, з горада Смаргоні. У яго засталася жонка і малая дачка. Якія абставіны пагналі беларуса са Смаргоні Анатоля забіваць братоў украінцаў, невядома. Магчыма, малыя заробкі ў Смаргоні, магчыма, ваенная рамантыка, а магчыма, наўпрост сквапная жонка. Для Смаргоні такія грабавыя дзікія грошы, дзікае шчасце, дзікая ўдача. Так што віншуем жанку Анатоля з пуцінскімі данатамі і новым жыццём. Без Толіка. Кожны робіць свой выбар. Хочаш зарабіць грошаў на крыві братоў украінцаў, будзь гатовы сам здохнуць і не пабачыць жанку ды дачку.